Евдокия Лось. Продкі. Мая радзіма — жытні колас, сінь мурагу, язміну цвет. Яна — пілы гарачы голас, калёс цяжкіх глыбокі след. Мая радзіма, дзе з забору узыходзіць месяц уначы, дзе ў братнім ладзе, дружным зборы жылі калісьці крывічы. Валілі лес, аралі ляды, сушылі гуртам нераты. І да туманных даляглядаў ганялі спраўныя плыты. Дзяцей бацькі вучылі строга любіць саху, пчалу, зямлю і аднаму маліцца Богу нялёгкай працы мазалю. Таму і праўнуку, і ўнуку было няміла нішчыць, біць. Ён вывучаў адну навуку, адно Евангелле — рабіць. Рабіў ён зрубы залатыя, нарогі, гонкія чаўны і сцены белыя Сафіі над плынню быстраю Дзвіны. Умеў мой продак човен ладзіць, паліць ікластыя карчы. Таму, хто ў роспачы, дарадзіць, таму, хто ў горы, памагчы.